Што вядома пра трагічныя смерці студэнтаў, чаму здзівіўся Александр Лукашенко і што кажа пра зарплаты новы міністр? Вітаем, сябры, гэта наша ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Дзіўныя і страшныя падзеі адбываюцца ў Мінскім універсітэце інфарматыкі і радыёэлектронікі. За апошнія 2 месяцы там адбыліся аж 3 самагубствы студэнтаў. Падрабязнасці расказаў партал «Зеркало». Вядома, што першая трагедыя здарылася ў канцы студзеня. На страшны крок пайшоў малады хлопец, які вельмі перажываў праз пераздачы і хваляваўся, што яго могуць выселіць з інтэрната. Наступны выпадак адбыўся ў пачатку сакавіка. Іншы студэнт скінуўся з даху 12-павярховага інтэрната. І яшчэ адзін зусім нядаўна, 10 сакавіка. Праўда, у апошніх 2 выпадках абставіны ці прычыны невядомыя, а работнікі універсітэта студэнтам увогуле нічога не кажуць. Падзеі страшныя і надзвычайныя, але ж рэакцыя адміністрацыі ніякая. Як кажуць студэнты, калі падзеі пачалі абмяркоўваць у чатах універсітэта, то чаты рэзка пачалі чысціць і выдаляць паведамленні. А праз пару дзён пасля другога выпадку адміністрацыя стала правяраць чысціню пакояў у інтэрнаце і наведвальнасць ва ўніверсітэце. Як быццам гэта нешта вырашыць. Таксама блок, дзе жыў адзін з загінулых, закрылі на год, а яго суседзяў рассялілі па іншых пакоях. Журналісты «Зеркала» пагаварылі з загадчыцай аднаго з інтэрнатаў Аленай Прадэус. Яна распавяла, што інфармаваць студэнтаў пра тое, што здарылася, адміністрацыя не збіралася. Таксама жанчына заявіла, што калі ў вучняў ёсць нейкія праблемы, то яны заўсёды могуць звярнуцца да псіхолага, які працуе проста ў інтэрнаце. Вось толькі па словах студэнтаў, да гэтых жудасных падзей псіхолаг ва ўніверсітэце ні разу не праводзіў з імі працу. І падчас экзаменаў, якія для многіх з'яўляюцца вялікім стрэсам, ніякі псіхолаг і ніякай актыўнасці не праяўляў. Цяпер падзеямі ва ўніверсітэце займаюцца следчыя. Яшчэ адзін дзікі выпадак адбыўся з беларускай за мяжой. У Славакіі 31гадовая жанчына ратавалася ад мядзведзя і загінула. Адбылося ўсё падчас прагулкі ў нізкіх Татрах. Жанчына была не адна, з сябрам. Яны ішлі адным са звычайных турыстычных маршрутаў. Калі выйшаў мядзведзь, то мужчына змог збегчы і выклікаць дапамогу. Жывёла ж пагналася за беларускай. На месцы прыбылі ратавальнікі і паліцыя, але было ўжо позна. Цела жанчыны знайшоў службовы сабака. Паводле папярэдняй версіі, беларуска бегла ад мядзведзя і сарвалася са скалы. Мужчына ж моцна спалохаўся, але не пацярпеў. Лукашенко сёння сабраў чыноўнікаў, каб абмеркаваць падрыхтоўку да ўсебеларускага народнага сходу, а таксама пагаварыць пра расійскія прэзідэнцкія выбары, якія прайшлі ў нядзелю. У 2020 годзе Лукашенко намаляваў сабе 80% галасоў. Пуцін жа сёлета пайшоў яшчэ далей і прыпісаў сабе аж 87%. Ад такой нахабнай лічбы нават Лукашенко ці то быў у шоку, ці то пакрыўдзіўся. Зверніце самі. Конечно, результат ошеломляющий. 87,3% голосов отдали ныне действующему президенту. Итоги очень серьезные. Но и явка ж высокая была. Никогда такой явки не было в Российской Федерации. Поэтому при высокой явке такие результаты в какой-то степени даже неожиданные. Это моя позиция была, я им высказал это. Магчыма, што цяпер Лукашенко, паглядзеўшы на свайго старэйшага брата, як ён сам яго называе, таксама вырашыць намаляваць сабе рэкордную падтрымку на прэзідэнцкіх выбарах 2025 года. Очень хорошее было планирование предвыборного процесса и сам ход выборной кампании. Есть чему поучиться. Мобілізованы і сплачоны былі все по плану адміністрацыі прэзідэнта. Акрамя таго, гаворачы пра выбары, Лукашенко падзяліўся з чыноўнікамі сваімі страхамі. Тут, праўда, нічога новага. Ён зноў паўтарае свае мантры пра тое, што апазіцыя і Захад будуць спрабаваць раскачваць Беларусь у выбарчы перыяд. Пра тое, што ў тым жа 2020 годзе людзей раскачалі спачатку лукашэнкаўскае ігнараванне ковіду, а пасля нахабная фальсіфікацыя выбараў і надзвычайны гвалт з боку сілавікоў, сам Лукашенко думаць не хоча. Таксама падобна, што новая пуцінская цацка ўсё ж з'явіцца ў Беларусі. Гаворка пра хуткасную чыгунку паміж Масквой і Мінскам. Каб з расійскай сталіцы ў беларускую было магчыма даехаць усяго за 3 гадзіны. Раней з'яўленне гэтай чыгункі анансаваў Пуцін. Праўда, эксперты адразу ж успрынялі ідэю скептычна, бо такі праект абыдзецца амаль у 20 мільярдаў даляраў, але ж зарабіць на ім
не атрымаецца. Банальна не хопіць пасажыраў. Цяпер жа Лукашенко кажа, што не проста падтрымлівае гэты праект, а яшчэ і просіць зрабіць новую чыгунку даўжэйшай, чым планавалася, а значыць і даражэйшай. Есть и совместные планы по скоростной дороге от Москвы через Минск, как я его прошу, чтобы это было до Бреста скоростная дорога. Хутка ў Беларусі пачнецца мабілізацыя. Але спакойна, гаворка тут зусім не пра войска, а пра калгасы. Цяпер аграрыі рыхтуюцца да пасяўной, сутыкнуліся з нечаканай праблемай. Не хапае работнікаў. Віцэ-прэм'ер Леонід Заяц расказаў, як улады будуць вырашаць гэтае пытанне. Каля 3000 механізатараў мабілізуюць з дзяржаўных прадпрыемстваў прамысловасці і лясгасаў і адправяць працаваць у палі. Незвычайны падарунак. Гамяльчук выпіў і вырашыў зрабіць сюрпрыз свайму 2гадоваму сыну. Мужчына прывёў звычайны шматпавярховік сапраўднага жывога каня і пачаў зацягваць жывёлу ў пад'езд. Каня атрымалася завесці на другі паверх. У кватэру ён, праўда, так і не трапіў. Такі падарунак не ацаніла жонка мужчыны. Падобна, што з канём прыйшлося развітацца, але далейшы лёс жывёлы невядомы. Міністр ці то заблытаўся ў лічбах, ці то паказаў сумную праўду. Александр Хаджаев, нядаўна прызначаны міністр аховы здароўя, прызнаў, што з зарплатамі медыкаў усё не так добра. Па ягоных словах, у 23 годзе дактары атрымлівалі аж 2800 рублёў. Маецца на ўвазе лічба да выліку падаткаў, то бок на рукі выходзіла значна менш. А вось сярэдні медперсанал зарабляў усяго толькі 1570 рублёў да выліку падаткаў. Гэта аж на 17% менш афіцыйнага сярэднебеларускага заробку. Агулам жа сярэдняя зарплата ў медыцыне да выліку падаткаў складала ў мінулым годзе 1618 рублёў. Цікава, што лічбы, якія агучыў міністр, меншыя, чым тыя, якімі раней хваліўся іншы медыцынскі чыноўнік, кіраўнік праўладнага прафсаюза медыкаў Вячаслаў Шыла. Але цяпер міністр Хаджаев абяцае, што зарплаты будуць расці. Губазік працягвае граміць жыллё тых, каго не можа затрымаць. Цяпер сілавікі паказалі, што яны зрабілі з кватэры полацкага анархіста Рамана Халілава. Яны выламалі дзверы, выкінулі на падлогу ўсе рэчы з шафаў, перавярнулі канапу. Нагадаем, што ў 21 годзе за стварэнне групы рэвалюцыйнае дзеянне, у якой быў і Халілаў, сілавікі завялі больш за дзясятак крымінальных спраў. На лаве падсудных апынуліся 10 чалавек, якіх пакаралі вельмі жорстка. Самым вядомым асобам, такім як праваабаронца Марфа Рабкова ці анархіст Александр Францкевіч, далі па 15 і 17 гадоў. Халілаў пазбег пакарання, бо выехаў з Беларусі, але тады сілавікі ўзяліся за яго маці, Гаянэ Ахтіян. Спачатку яе арыштавалі на 10 сутак, нібыта за непадпарадкаванне міліцыі. А затым абвясцілі падазраванай па справе аб грубым парушэнні парадку і перавялі ў ціп на Акрэсціна. Тады ж у прапагандысцкіх тэлеграм-каналах з'явілася відэа ператрусу, дзе 56гадовая жанчына стаіць на каленях у атачэнні міліцыі. Пазней на Гаянэ завялі крымінальную справу за пратэсты і прыгаварылі яе да 3 гадоў хіміі. Але, як бачым, і гэтага сілавікам было мала, таму цяпер яны прыйшлі граміць пустое жыллё сям'і. Сумны рэкорд, альбо 17 крыміналак на аднаго блогера. Сілавікі працягваюць свае завочныя суды над палітыкамі і актывістамі, якія з'ехалі з Беларусі. Цяпер завочную вытворчасць пачалі ў дачыненні да блогера Андрэя Павука, які троліць сваімі пытаннямі сілавікоў і чыноўнікаў. Прычым Павук праходзіць аж па 17 артыкулах крымінальнага кодексу. Гэта і распальванне варожасці, паклёп на Лукашэнку, экстрэмісцкая дзейнасць і шмат чаго яшчэ. Акрамя таго, завочна будуць судзіць жонку Андрэя Вольгу Павук, палітыкаў Вольгу Карыча Вераніку Цапкала, а таксама вядомую оперную спявачку Маргарыту Ляўчук і яшчэ некалькіх актывістаў. Агулам ажно 11 чалавек. Вядома, што ад завочнага суда лукашэнкаўскім апанентам ані холадна, ані горача. Як той казаў, завочна можна хоць расстраляць. Але галоўныя праблемы пачнуцца пасля прысуду, бо ўлады хутчэй за ўсё будуць канфіскоўваць маёмасць асуджаных такім чынам людзей, папросту адбіраць іх кватэры ці машыны, калі яны засталіся ў Беларусе. А затым Лукашенко пазбавіць сваіх апанентаў беларускага грамадзянства. Для гэтага ім ужо даўно прыняты спецыяльны закон.
Таксама працягваюцца палітычныя затрыманні. Цяпер сілавікі схапілі журналіста і блогера Віталя Казунова. Ён рэдактар папулярнага сайта iXBT, які прысвечаны тэхналогіям, а таксама папулярны стрымер. На яго блог пра відэагульні падпісаныя 400 000 чалавек. Казунова затрымалі за старое фота ў соцсетках, дзе бачны бела-чырвона-белы сцяжок. Мужчыны прымусілі зняцца ў пакаяльным відэа, цяпер яму пагражаюць як мінімум некалькі сутак арышту. Жорсткі прысуд вынеслі ў Гомелі украінскія валанцёрцы. Пасля пачатку вайны Наталя Захаранка дапамагала выехаць у Еўропу сваім суайчыннікам, якія трапілі ў Беларусь. Але летам 23-го года жанчына раптам знікла. Цяпер стала вядома, што яе абвінавацілі ў шпіянажы і асудзілі аж на 9 гадоў калоніі. Ніякіх падрабязнасцяў пакуль няма, суд зрабілі закрытым. Разам з Захаранка судзілі яе сяброўку беларуску з Мазыра. Гэтую жанчыну абвінавацілі, што яна ведала пра злачынства, але не данесла пра яго. Вырак для беларускі штраф у 4000 рублёў. Сварка на паркоўцы прывядзе ў турму. Мінскі таксіст паспрачаўся з іншым кіроўцам і пачалася бойка. Таксіст ударыў мужчыну ў жывот, а калі прыехала міліцыя, то паспрабаваў з'ехаць. Але ж наехаў на аднаго з сілавікоў. Падобна, што з міліцыянерам усё нармальна. Прынамсі, пра нейкія цяжкія траўмы паведамленняў няма. А вось у таксіста цяпер вялікія праблемы. На яго завялі крыміналку за гвалт у дачыненні да сілавіка. Цяпер мужчыну свеціць да 7 гадоў за кратамі. Кепскія забаўкі скончыліся кепска. У Мінску будуць судзіць 2 школьнікаў. 14-гадовыя хлопцы адпачывалі ў сябра на 17-м паверсе. Ад няма чаго рабіць, яны прыдумалі сабе занятак і пачалі кідаць з балкона пакеты. Спачатку з вадою, затым з супам, а пасля з уласнымі фекаліямі. У выніку яны пашкодзілі прыпаркаваныя пад домам машыны. Падлеткаў хутка адшукалі і завялі на іх сур'ёзную крыміналку за злоснае хуліганства. Бацькі хлопцаў ужо сплацілі за пашкоджаныя машыны амаль 5000 рублёў, але школьнікаў усё роўна чакае суд. Вясёлым падлеткам цяпер пагражае ад арышту да хіміі і да 6 гадоў калоніі. Вось такія навіны. Падпісвайцеся, стаўце свае лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канечне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. До сустрэчы заўтра.